Добрый день. Шановные делегаты, поважанные сябры, дозвольте мне 16-й съезд громады вучняў 9 класса объявить открытым. Шановные делегаты, дозвольте мне звернуться до вас с промовой. Поважанные сябры, сегодня я открыл 16-й сход об'яднання. Сход, які стане перадапошнім за 2017-2018 навучальны год. Надышоў час абмеркаваць вынікі працы грамады вучняў за гэты вялікі перыяд. Пастанавіць, што задачы і перспектывы павінны быць выкананы за некаторыя з іх за летнія вакацыі 2018 года. Яны цалкам звязаныя з больш актыўнай дзейнасцю ў накірунку пашырэння шэрагаў, у накірунку унутраарганізацыйнага развіцця. Таксама трэба закаваць контактаванне паміж кіраўніцтвам і простымі сябрамі грамады, каб запрашаць іх на розныя мерапрыемствы, у тым ліку і з'езды. 9 клас выпускны клас. Гэта павінна не застацца без увагі і летам, бо шмат чальцоў суполкі ідуць у розныя каледжы, ліцэі і гэтак далей. Як на жаргоне звычайных выпускнікоў у шарашкі. І тут у такой ситуации необходимо захаваць адзінства вучняў 9 класса, чальцоў грамады у рамках города Мінска, каб і далей ісці по нашым шляху. Дозвольте мне аддзякаваць усім прысутным за тое, што сёння прыйшлі, і пажадаць ім добрага настрою на нашу сённяшнюю працу. Дзякуй. Дозвольте перайсці до моего доклада. Шановныя чальцы арганізацыі, 16-й з'езд суполкі, як я ўжо падкрэсліваў, стане сходам, што падсумуе вынікі 2017-2018 навучальнага года. У яго канцы будзе вырашацца лёс кожнага школьніка, што навучаецца ў 9 і 11 класах, бо паступленне ў каледжы, ліцэі і вышэйшыя навучальныя установы дае новыя магчымасці для далейшага жыцця, для далейшай адукацыі. 9 клас чакаюць выпускныя экзамены, і ў большасці выпадкаў яшчэ і уступныя тэставанні. З гэтай нагоды я ад імя грамады вучняў хачу пажадаць вам поспехаў на шляху адукацыі, далейшага навучання, бо, як вучыць знакамітая прымаўка, навучанне свет, а не навучанне цемра. 2017-2018 навучальны год прынёс грамадзе шмат карыснага. На яго працягу нам, у асобе ўсёй арганізацыі, удалося дамагчыся стварэння вучнёўскае сумікраванне ў 55-й школе горада Мінска. Гэтаму папярэднічала доўгая і напружаная праца, а іменно збор подпісаў пад петыцыяй, перамовы з кіраўніком і адміністрацыяй школы і гэтак далей. Трэба адзначыць, што такі вынік быў абумоўлены толькі агульнай працай сябраў грамады. З іх дапамогай, з дапамогай усёй арганізацыі мы сможам выканаць асноўныя мэты і задачы грамады вучняў 9 класа. Паважаныя дэлегаты з'езда, надышоў час пабудаваць планы далейшага развіцця аб'яднання, яго працы на лета 2018 года. Больш дасканала казаць пра гэта мы зможам на наступным 17-м сходзе, які мае адбыцца ў канцы мая. Пакуль адзначу, што раз у месяц будуць злажвацца агульнаарганізацыйныя сходы 18, 19 і 20. Адзін з іх павінен адбыцца ў Магілёўскім раённым камітэце, астатнія тут, у Мінску. Таму мы, як кіраўніцтва грамады вучняў, будзем падтрымліваць зносіны з усімі грамадаўцамі, каб запрашаць іх, у тым ліку і вас, паважаныя сябры, на сходы. Для арганізацыі
не з'яўляецца істотным. Будзеце сыходзіць вы са школы ці не? Будзеце вы паступаць ці не? Для нас у першую чаргу галоўнае гэта падтрымка і далейшае супрацоўніцтва з кожным з вас. Камунікацыі з вами дзеля працягу справы, дзеля дасягнення нашых ідэалаў і задач. Шановныя сябры, палітыка, мэтай якой лічыцца пашырэнне нашай арганізацыі у перыяд паміж 15 і 16 з'ездамі пачала мяняць свой твар. Мы перасталі ладзіць паездкі ў іншыя беларускія гарады, напрыклад, у Асіповічы. Гэта мера часовая. У далейшым, з дапамогай дэлегатаў 4-й агульнаарганізацыйнай канферэнцыі, нам удасца, на мою думку, рэфармаваць саму палітыку. Рэфармаванне павінна і будзе праводзіцца толькі з улікам меркаванняў большасці сябраў грамады. Актуальнасці палітыкі і самога пашырэння грамады вучняў з'яўляецца вышэйшай, але яна будзе найвышэйшай у летні перыяд, калі вучні адпачываюць ад школьных заняткаў і ад сваіх заняткаў увогуле. Тады у суполкі з'явіцца і больш часу, каб увасобіць планавыя паказчыкі па пашырэнні шэрагаў нашага аб'яднання. І вялікі шанец таго, что Республика Беларусь узнае, что такое громада вучняў. Тады з'явіцца магчымасць сканцэнтраваць асноўныя сілы, надзейнасць і развіццё нашай грамады вучняў. Варта адзначыць ролю забаўляльнага сектару жыцця арганізацыі ў далейшым яе развіцці, у летнім працягу яе дзейнасці. На дадзены момант правядзення 16-го схода перад чальцамі і кіраўніцтвам аб'яднання стаіць перспектыва правядзення такіх забаўляльных мерапрыемстваў, як поездка ў Ваніпаль, паход у кінотэатр, вандроўка па гораду Мінску і візіт на мінскі вакзал. Дазвольце мне, паўажаныя сябры, зараз вам нават паказаць білеты на гэтую поездку. Вось яны. От сталічнага да Ваніпаля. Тут ужо ёсць два білеты. Адзін на мяне, адзін на кагосьці яшчэ. Гэтым, тое, што я паказаў зараз, гэта павінна, так сказаць, пацвердзіць наше сумленне да гэтай поездкі. Поэтому, паважаныя сябры, запрашаю вас далучыцца да яе. Яны чакаюць свайго правядзення ў гэтым месяцы. Мерапрыемствы цалкам аналагічныя вышэй пералічаным будуць зладжаныя і ў Магілёўскім районным камітэце суполкі. Летнія вакацыі, летнія канікулы дадуць нам магчымасць праводзіць новыя акты, цалкам звязаныя з забаўляльным накірункам. Напрыклад, паходы ў культурныя установы, тэатр, музей, кіно, паездкі ў іншыя гарады нашай дзяржавы. Шпацыры па Мінску у Магілёўскім районным камітэце суадказным у Магілёве, правядзенне віктарын, конкурсаў і акцый. Для апошняга пункту трэба падтрымліваць зносіны з усімі сябрамі, вынікам якіх будзе збор іх для правядзення віктарын, акцый і гэтак далей. Шановныя дэлегаты, папулярызацыя грамады ідзе паступова. Гэты працэс адбываецца з дапамогай усіх грамадаўцаў. Яны распавядаюць сваім сябрам і аднакласнікам, што ёсць такая арганізацыя, што ёсць яна. Дазвольце мне прывесці вам прыклад. У Магілёўскім райкаме чалец цэнтральнага камітэта Елізавета Гаўрушка па-сяброўску распавяла вучням 8 класа 15-й школы горада Магілёва пра суполку. У выніку склалася негатыўнае меркаванне, негатыўныя думкі аб дзейнасці нашай грамады. Але сам факт, сама істота, яна прысутнічае. Вучні 8 класа Магілёўскай школы ведаюць аб суполцы, глядзелі яе відэо на ютубе, бачылі нашы фотаздымкі. Да гэтага мы павінны ісці разам з большасцю сябраў аб'яднання дзеля далейшага яго развіцця і працягу ягонай дзейнасці.
Чацвёртая агульнаарганізацыйная канферэнцыя гэта перш за ўсё сродак вырашэння праблем па пашырэнні шэрагу. Але, на мой погляд, яе дэлегаты могуць узяць на ўзбраенне і павышэнне папулярнасці і азнаямлення з вынікамі працы. Канферэнцыя дапаможа нам у прагрэсе і руху агульнарэспубліканскага аб'яднання наперад. Гэта ёсць наша асноўная надзея, надзея ўсёй суполкі. Дякую. Пасяджэнні канферэнцыі зладжваюцца дагэтуль. Сёння пасля нашага схода таксама адбудзецца пасяджэнне, другое па ліку. Ад імя прэзідыума Цэнтральнага камітэта запрашаю вас на яго дзеля далейшай працы, накіраваны на далейшае развіццё і прагрэс грамады вучняў. Разам з гэтым, шановныя дэлегаты 16-го кангрэса, у жыцці нашай грамады адсочваюцца негатыўныя з'явы і тэндэнцыі. Яны непасрэдна сыходзяць ад усёй арганізацыі, ад яе чальцоў. Дазвольце мне пералічыць іх для таго, каб далей прааналізаваць дадзеныя недахопы. Паказушнасць нашай працы, гэта першае. Яна паказваецца асабліва ў правядзенні мерапрыемстваў грамады і іх адначасовай здымкай на камеру. Яшчэ раз адзначу, што фотаздымка, відэаздымка не з'яўляецца галоўным аспектам работы дэлегату. Гэта сродак інфармавання іншых людзей, хто цікавіцца дзейнасцю нашай арганізацыі. Другое. Безадказнасць некаторых сябраў грамады. Гэты недахоп заключаецца ў адмове прыходзіць на сходы, конкурсы, іншыя мерапрыемствы. Найбольш адмова праяўляецца ў Магілёўскім районным камітэце. Трэцяе. Пагоня за карысцю. У пошуках месца для задавальнення сябе з матэрыяльнага боку. Некаторыя ідуць на з'езды, пленумы і гэтак далей. Такім чынам, акрамя поспехаў, у жыцці грамады вучняў існуе і шмат праблем, якія патрабуюць комплекснага вырашэння. Разам з дэлегатамі 16-го з'езда грамады, з усімі сябрамі аб'яднання, мы знойдзем выйсце з сітуацыі дзеля далейшага руху аб'яднання наперад. Трэба сказаць і аб маральным выхаванні вучняў. З кожным годам яно становіцца ўсё горш і горш. Прыкладам таму з'яўляецца выпадак у 10 класе школы 55. Вы ўсе пра яго ведаеце, я не буду апускацца да дэталей. Вы ўсе ведаеце пра яго. І таксама нам стала вядома, што ў 8 класе школьнікі горада Магілёва ўжо, прабачце мяне, і п'юць, і кураць, і займаюцца сексам. Магілёва. Ідзе маральная дэградацыя вучняў, большасці школьнікаў. Наша з вами задача захаваць наш узровень, працягнуць нашу адукацыю, наше развіццё для далейшага развіцця грамады і для развіцця вучняў, што складаюць аснову большасць нашай арганізацыі. Заключение. Шановные делегаты 16-го з'езда, падыходзіць до конца вучэбны год. Многие з вас, з іншых грамадаўцаў сыходзяць. Дазвольце мне на завяршэнне доклада пожадаць выпускникам шчасця і далейшых поспехаў у сваёй вучобе. Дзякуй за увагу. Спасибо. Дякую. Сейчас позвольте нам перейти до разгляду повестки дня сённяшняга з'езда. Значит, по-перше, доклад, зараз прогучить доклад Юлии Геннадьевны Лузан, это заметка такая,
нотатка, я бы сказал, про то, что про бюджет нашей организации. Калиласка, прошу вас включить. Дорогие ученики, на сегодняшний день бюджет громады учащихся 9 класса составляет 34 рубля 17 копеек. Калиласка. Елизавета Гаурушка, Калиласка. Она на меня в Инстаграме подписалась. День с 15 по 16 съезда нашего объединения Я видела, как вы гуляли. мероприятия. У нас был зал, на котором присутствовали 3 делегата. Ни с кем. Заседание 4-й конференции Громады Райкома. В ближайшее время планируем запускать кино, что положено зеленым. Спасибо за внимание. Шановні делегати, зараз гэта ўжо ўсё з дакладамі. Зараз дазвольце мне перайсці да абрання, да галасавання по повестке дня. Першае, значит, першы пункт у повестцы дня гэта абранне прэзідыума грамады вучняў у складзе Микита Журов, Павел Шамко, Елизавета Гаурушка и Александр Андреенко. Значит, прошу голосовать. Кто за дадзены? Коли у вас нема зовах никаких, коли что, значит, тогда прошу голосовать. Кто за? За такой склад президиума, прошу поднять руки. Одноголосно. Кто за? Будь ласка, поднимите руки. Кит. Это подкос. Супроть. Дякую. Президиум обраны. Зараз дозвольте пропонувати обрання Центрального комітету у складі Бобрович, Кунцевич, Максаков, Лузан, Шамко и Мычко. Прошу голосовать. Кто за даденный склад Центрального комитета? Наше объединение, прошу поднять руки. А при чем здесь Мучко? Хлеб думал. Супроть. Большістю принято. Дякую. Какая разница? Так что діти. Жанна сябры, зараз у повестцы дня нашего схода ідзе пункт абрання старшыні грамады вучняў. Дазвольце мне прапанаваць сваю кандыдатуру на гэту пасаду. Калі няма заўваг, прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Нет, все не надо. Голосуйте. Голосуй, все равно получится. Одноголосно, дякую. Вялікі дзякую вам за то, што перабралі мяне. Гэта вялікі ўнёсак у развіццё нашай арганізацыі. Далей мы пойдзем по тому шляху, які быў нами намешаны. І наступны пункт. Узнагароджванне чальцоў грамады Волончука, Андрэенкі, Журова, Бобровича, Кунцевич, Арыко і Слесаровай значком перамога школьнай дэмакратыі. Гэты значок уручаецца нам за унёс усім, хто прымаў удзел у выбарах школьнага самакіравання, дапамагаў нашай арганізацыі у гэтым працэсе. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Кто за, прошу голосовать. Одноголосно. Апошні пункт – это обрание сакратароў. Перший сакратар по финансово-ревизийных справах Юлия Геннадьевна Лузан. Другой по забавляльных мероприятиях Павел Валерьевич Шамко. И по пропаганде Евген Алексеевич Волончук. Прошу голосовать. Кто за кандидатуры даденных сакратаров, прошу поднять руки. Я. Одноголосно, дякую. Дякую. Уважаемые сябры, дозвольте мне выступить заключальной промовой. Шановные, уважаемые друзья, дорогие присутствующие, сейчас съезд нашего объединения. Может, он станет последним в истории нашего объединения, может, предпоследним. Это уже дело времени, дело судьбы. Хочу вам только сказать, что
за 1,5 года, даже за 2 года, которые существует наше объединение, мы заработали себе имя. Это в первую очередь. Все говорят, очень много людей слышало, знает, что такое громада учащихся. И в нашей школе. Большинство знает, учителей и так далее, и простых учащихся знает, что есть наше объединение. Поэтому, дорогие друзья, я хотел бы поблагодарить вас за все, что вы сделали сейчас, и ранее, что вы приходили на съезды, помогали нам в общем деле, и, так сказать, продолжаете свою деятельность, продолжаете развивать нашу организацию. И, дорогие друзья, с этим лозунгом мы пойдем вперед. Спасибо за внимание. Дякую.